Снег, галалёдзіца і да 4 градусаў марозу. На гэтым тыдні ў рэгіёне прагназуецца сапраўды зімовы характар надвор'я. У бліжэйшыя дні істотных ападкаў не чакаецца. Тэмпература паветра на працягу сутак складзе ад мінус 3 градусаў да нуля. Пачынаючы з серады, крыху пахаладае. У дзень будзе не цяплей 4 марозу. З пятніцы чакаюцца снегапады, магчымы мокры снег і дождж. На дарогах захаваецца галалёдзіца. Да і просіць быць асабліва уважлівымі і асцярожнымі.